Вітаю усіх, калі трансляція розпочалася. Зараз я все праверу і будемо пачынаць. Адмыслова взяў трошки на пару хвілін раней, каб мы все у выпадку чаго выправілі і спакойна размаўлялі. Угу. Так, трансляцыя ёсць. Файна. Зараз побачимо. Пачакаем, пакуль зайдуць людзі. І О, МЗХ, вітаю. Боже, самыя лепшыя мои гледачы ўжо тут. Я вельмі рады. Адпісвайцеся в чат, бо калі шчыра, я не до конца разумею, ці ўжо хтосьці мяне глядзіць ці не, бо не отображаецца. Часам YouTube тупіць. Сёння тема будзе даволі цікавая. Тему, якую я оставил у контент-плане для целого ролика, але ролик вышел бы минимум на 30 хвилин. Туди бы вийшло забагато трудогодин. И я не думаю, что в таком тайминге все бы глядели. До того ж, я вельмі хотел с вами поразмовлять. Давно уже не робил стримов, напевно, набагато дольше, ніж робил ролики. Уже, напевно, ну, не то, что года полтора, года два, напевно, стрімаў не было. Таму сёння будзем размаўляць пра вельмі цікавую гісторыю, даволі наўчальную гісторыю для усіх людзей, якія любяць так званыя офісы простых вырашэнняў, для людзей, якія думаюць, што можна даволі хутка змяніць там, взять там за некалькі гадоў пабудаваць горад, для, напэўна, людзей, якія праз масавую культуру, напэўна, прытрымліваюцца падобных да футурыстычных нейкіх уяўлений гарадоў будучыні, думаюць, што файны горад, які выглядзіць надсучасна, які выглядае сучасней, ніж нават ёсць неяк футурыстычна. То бок, я сам быў такім, я у дзяцінстве, у юнацтве ўжо цікавіўся урбаністыкай. Я думаю, што файны горад — это дзе шматпалосныя дарогі, такія даволі все так спраектавана геніяльна, нейкі просто план, трэба маць нейкі геніяльны план, і тады горад зажыве. Насамрэч, не ўсё так адназначна, як бы гэта не гучала зараз. Отлично, файна, нас ужо 3 чалавека зараз адначасова праглядаюць. Размова сёння пойдзе пра горад Бразілія, не путаць з краінай Бразілія. Так, ён там знаходзіцца, таму такі мемасік быў абраны, калі я скідаваў вам у Телеграм ці ў Твиттер, дзе Кучма кажа Бразілія, не Бразілія. Ось. Чаму з'явіўся такі горад, чаму ён сталіца, чаму ён, гэты горад, ёсць спадчына ЮНЕСКО. Багата хто яго лічыць нейкай архітэктурнай і градабудаўнічай утопіяй. Гэта горад, які быў пабудаваны за 4 гады. Прям нейкая такая гісторыя, ведаеце, даволі цікавая і фільмаграфічная. Здымкі, які знаходзяцца зараз за мной, якраз такі выява аднаго з, напэўна, праектаў, то бок быў архітэктурны конкурс, і усе глядзелі, як будзе той горад выглядаць. Пішыце свае каментары, ці чутна, ці бачна і гэтак далей, таму што я у новых умовах пишу, на новой тэхніке у тым ліку. Таму пішыце. Грыша Шапавалов, цікава, а бывалі ў Батуме? Ён будуецца шалёнымі тэмпамі, але выглядае, што без плана. Я не бываў у Батуме, калісьці гэтым цікавіўся, але трэба больш дэтальна мне гэта все паразглядаць, паразмаўляць з людзьмі, якія там жылі, і гэтак далей. З Бразіліяй, конечно ж, я не могу поразмаўляць, бо у меня няма знаёмых, якія жывуць у горадзе Бразілія, але гісторыя настолькі цікавая, настолькі хрыстаматыйная у
ввогуле разуменні урбанізма, што гэту тэму трэба абавязкова было вам распавесці. І пішыце ввогуле, ці цікава вам тэма генеральных планаў, планавання гарадоў, некаторых вырашэнняў. Ну, планаванне гэта, напрыклад, як пабудаваць сетку вуліц, як мае выглядаць горад у больш такім глобальным плане. Калі вам гэта цікава, таму што ў Беларусі багата цікавых прыкладаў, як мог развівацца той ці іншы горад, ці, напрыклад, чаму ён так развіваецца. Калі вам цікава і будзе багата каментароў, то ролікі, у тым ліку наступныя у маім контент-плане будуць пра генеральныя планы ў тым ліку. Ввогуле, што такое генплан? Генплан, ну, у Беларусі, напрыклад, часцей за ўсё ён зацверджваецца на нейкі такі прамежутак, прабачце за мою трасянку, на нейкі адрэзак часу, то бок, напрыклад, генплан до 2025 года, дзе, па-першае, у Беларусі пішуць, дзе будуць якія вуліцы, магчыма, пракладзены, і ввогуле, у які бок будзе развівацца горад, якія там мэты, транспартны каркас, экалагічны каркас горада. У тым ліку некаторыя, магчыма, калі я не памыляюсь, в генплане прапісаны все ж такі інфраструктурныя аб'екты і гэтак далей. Ёсць, ну, я думаю, што беларуская школа генпланаў, яна такая больш савецкая, больш падрабязная. Там все ж такі прямо дзеліцца все на такія зоны, і не зоны пад продажу землі, як это в Амерыке, напрыклад, у мастер-планах амерыканскіх, дзе, напрыклад, просто паказваюць, у якім месцы можна будзе аддаваць забудоўнікам, у якім месцы можна там пад іншы момант. В Савецкім Саюзе даволі падрабязна планавалі гарады. Ну, вы ведаеце, якой забудовы. Даволі падобныя, дарэчы, да горада Бразілія. І в чым такая ёсць крайнасць? Ёсць крайнасць, што горад могуць будаваць тупа за планам. Ось, глядзіце, мы так запланавалі, і па барабану, што можа зменіцца нейкая гісторыя, эканоміка, дэмаграфія і гэтак далей. Асабліва в рыначных краінах яна мяняецца шалёнымі тэмпамі. Горад можа і як хутка развівацца, так і вельмі хутка прыходзіць да упадку. І багата такіх крайнасцяў, калі вось асабліва в Беларусі ўсё роўна на бліжэйшыя некалькі год ёсць там дэмаграфія, няма добрая, будуюць там, плануюць новыя раёны, плануюць такое фізічнае пашырэнне горада ці іншыя моманты, гэта таксама крайнасць. Напрыклад, крайнасць ввогуле не мець генеральнага плана ці ставіцца да яго як да чагосьці такога вельмі умоўнага, эфемернага. Гэта адбываецца там, дзе я зараз жыву, ну, жыву в кіевскай агламерацыі. Гэта што датычыцца дакладна Кіева, не ведаю як гарадоў спадарожнікаў, пра гэта трэба больш падрабязна даведацца, і мы бачым, што адбываецца. Кіев ператвараецца проста на архітэктурна-градабудаўнічую катастрофу. Спадзяюся, калісьці гэта выправіцца. І вось адна з такіх суперкрайнасцей гэта гісторыя горада Бразілія. Як ён ввогуле з'явіўся, чаму вырашылі пабудаваць абсалютна новую сталіцу? Зараз мы пра гэта з вами паразмаўляем. Спачатку пачытаю, што вы там мне напісалі. А буде колись відео про історію довкола генплану Києва. Цікаве питання. Я думаю, што магчыма будзе, і калі людзям цікава, яны будуць пісаць. Трэба больш відосаў пра планаванне гарадоў, то пра генпланы будзе. Але спачатку ці некаторыя такія гістарычна-хрестаматыйныя прыклады, ці прыклады з Беларусі я буду асвятляць, таму што ўсё ж такі гэта канал пра беларускія гарады з большасці. Чаму з'явілася ввогуле ідэя пабудаваць такі горад? Зараз вось я вам покажу мапу, чаму в Бразіліі, выбачайся, калі гэта не такая суперпрэзентацыя, я трошки профукаў час.
Ось. Ось ви бачите мапу Бразилії, країни. І так адбылося, так гістарычна склалася, што па выніку таго, што гэта мясцовасць, гэта народнасці, якія насялялі тэрыторыю Бразіліі, яны ўсё ж такі былі акупованыя, анексованыя, я не ведаю, каланізованы вялікімі краінамі, то большасць вялікіх гарадоў, такіх заходняй умовы, заходніх такого кшталту заходняга, былі пабудаваны ўздоўж берага Атлантычнага акіяну. Вядома ж, каб вывазіць рэсурсы, ну і как бы далей узбагачацца за кошт акупаваных народаў. Гэта так сказать, одна причина, и у Бразилии была великая проблема, что не было нормального первичного такого расселения у урбанізаваным плане. То бок былі гарады амаль усе ўздоўж мора, і сталіца, калі яна знаходзіцца ўздоўж мора, знаходзіцца побач з морам, з берагавой лініі, яна заўсёды з пункта гледжання бяспекі больш уразлівая. Чаму? Таму што можна прайграць нейкую бітву на моры, і просто да тваіх берагоў прыплывае флот, марскі дэсант, і ўсё как бы. Па-другое, яшчэ ёсць такое пытанне, што ўсё ж такі мясцовасць, якая ў глыбіні краіны, даволі складаная. Амазонка ўсё ж такі таксама не самае, напэўна, такое зручнае для будавання урбаністычных ці ўвогуле такого заселення плотного месца, тому що там даволі величезная река, система рек, величезний басейн, які часом переходять у такі, ну не у болото, ну ви всі бачили там Animal Planet і нечто подобне телеканали, де показували басейн Амазонки. І треба було рано ці позно все ж таки перемешаць акцэнт з берага ўнутр у цэнтр краіны і мець сталіцу ў такім месцы, дзе будзе больш-менш блізка да тых ці іншых гарадоў, як і да берагавых, так і да тых, хто на мяжы з Балівіяй, з Парагваем, з Аргентынай і гэтак далей. Таму, калі Бразілія афармлялася як дзяржава, то ў 1827 годзе ўжо ў Канстытуцыю было напісана, калі я не памыляюсь, так, у 1827 годзе у Канстытуцыю, так, не, секундочку. Так. Так, пра гады, прабачце, магчыма, памыліўся, але на пачатку незалежнасці Бразіліі у Канстытуцыі ўжо было напісана, што трэба будзе пераносіць сталіцу ў глыб краіны. І гэта даволі важнае і правільнае вырашэнне. Я думаю, што таксама і нам, Беларусі, гістарычна-стратэгічна пашанцавала, што, напрыклад, зараз наша сталіца не знаходзіцца на мяжы з Расіяй ці мяжы з іншымі краінамі. Я думаю, што стратэгічна, калі сталіца знаходзіцца ў глыбіні краіны, гэта набагата больш бяспечна. І як бы з Канстытуцыі-то напісана, але, коштаў багата, гэта нереальна фактычна падавалася. Але ў 1955 году прыходзіць да ўлады такі сабе хлопец, зараз я вам яго покажу. Ось такі амбіцыйны чалавек, і ён прыходзіць да ўлады і кажа: я до конца свайго тэрміна пабудую новую сталіцу. Попахивает популізмам, правда? Зараз пачытаю ваши каментары. Так, Олена написала, трэба більш відосів про планування міст. Калі сторонка мне не брэша, меня глядзі зараз некалькі чалавек максімальна. Ага. Але у запісы, я думаю, людзі будуць цікава глядзець. Не будзе цікава. І ён кажа, що такі от селіно, кубічек, чи кубечек, я не ведаю.
И он набирается президентом Бразилии, у его такие планы, ведаеце, он там называлась его политика 5 гадоў за 50. То бок, ведаеце, 5гадоўку ў 4 гады. У китайцаў была ўвогуле там девіацыя у сэнсе, ну, у камуністаў усіх девіацый, у сэнсе там за 5 гадоў там 50 тысяч, там ці што, там сотню лет за 5 гадоў ці што. І вось яго ўвогуле план змены краіны прадугледжваў просто гіганцкія просто вбахиванне грошей в інфраструктуру, змяніць фактычна геаграфію краіны, зрабіць сталіцу ў цэнтры, зрабіць транспартнае спалучэнне дарожнае між гарадамі, каб просто зазвычай можна было б на дарозе праехаць як вглубь краіны, так і па берагу і гэтак далей. І як бы пачалі потым ужо думаць і планаваць, як гэты горад будзе выглядаць. Перамог даволі цікавы архітэктар, і вы зараз зразумееце ввогуле, чаму Бразілія выглядае так, як яна выглядае. Зараз я... Архітэктар горада, які сам спраектаваў не архітэктурныя будынкі, а спраектаваў градабудаўнічы генеральны план. І план быў даволі просты, быццам геніяльны. Зараз мы пра яго з вами паразмаўляем. Яго завуць Луіс Коста. Луісіо Коста. Гэта урбаніст, градабудаўнік. Ён стаў пераможцам якраз такі конкурса. Можете побачыць на першым здымке, дзе мы з вами яшчэ толькі побачылись. Вось. Наступны раз я... Ось ён справа з вусамі такі трымае правай рукой вось гэты план. І гэты чалавек быў знаём з яшчэ адным сусветна вядомым архітэктарам, які любіў такія гарадабудаўнічыя эксперыменты. Вы, напэўна, хто ў тэме, здагадаецеся, пра каго ідзе справа. І выйграў ён выйграў ён гэты конкурс, і план палягаў ось так. Ось, бачыце план. Зараз пачытаю, магчыма, у вас ёсць каментары. Каментароў няма. План называюць па-рознаму. Хтось называе яго самалётам, хтось называе яго птушкай і гэтак далей. То бок увесь горад даволі проста быў падзелены, просто быццам проста і геніяльна, але ўсё ж такі, ведаеце, праблема ў гэтым таксама ёсць вялікая, пра яе паразмаўляем пазней. То бок, крылле, правае, левае, гэта, вядома, жылыя мікрараёны. Прабачце за суржанку украінскай, беларускай. Гэты блог адзінае, што мяне ратуе ад абсалютнай украінізацыі беларускай мовы. Справа злева вы можете бачыць такія блокі. Блокі — это такія кварталы. Кожны квартал — гэта мікрараён. І ўсё гэта так нанізваецца, накладваецца на гіганцкую багатапалосную шашу. Ёсць фюзеляж. А фюзеляж — это там, дзе людзі працуюць. То бок яны з'язджаюць слева і справа ў цэнтр. У цэнтры знаходзіцца так сказаць, галавы. Вядома, што ў галаве, ў кабіне пілота знаходзіцца там офіс прэзідэнта, ці як яны яго называюць, парламент, па бакам міністэрства. У цэнтры фюзеляжа, канешне ж, транспартны хаб. Ну і ввогуле ось далей там такія зоны. Все фюзеляж — это все, дзе людзі працуюць. То бок справа там банкі, слева яшчэ штосьці. Ззаду дзесьці побач з самалётам летае стадыён. Ось.
І відомо, што цэнтральная такая ось экспланда, ці як яны яе называюць, яна мега велічэзная, мега манументальная, то бок вядома, што з такой осью можна будаваць такія, ведаеце, архітэктурныя ансамблі, як, мабыць, можна ўспомніць Вашынгтон, дзе ад Капітолія да там Белага дома ідзе такая экспланда, ці багата розных сталічных праектаў. Дарэчы, вот новая сталіца Казахстана Астана, ці там Елбасы, ці как яна там называлась, таксама мала такую экспланду, таксама мала такую цэнтральную, не ведаю, цэнтральную ось. Але все гэта зроблена ў такім стылі. Зараз вы пабачыце. Вось, таксама яна бачна. Гэта не проста вуліца. То бок у вуліцы, як можаце пабачыць, ёсць нейкі маштаб, чалавеческі маштаб. Вы ідзеце, справа ад вас можа быць будыначкі, там дрэвы якісь, дворык, слева ад вас дарога, і далей слева таксама нейкі фасад будынкаў. Тут такая экспланда, што туды не проста самалёт можа прыземляцца, а, я не ведаю, звездалёт, магчыма. Сокал тысячагоддзя. Ось. І, вы ведаеце все гэту архітэктуру. Яна ёсць, то бок у нас уся зона, першапачатковая паркавая магістраль таксама ад Немігі да МКАДу таксама была такой, але там все ж таки ідзе рака, і гэта выконвае функцыю водна-зялёнага дыяметру горада. Праз яе в Менску заходзіць проста чысты воздух і праходзіць з горада. Але тут гэта быў чысты такі манументалізм. Хтось піша, што ён згубіў пачатак. Нічога страшнага ў запісы вы запішыце, вы все праглядзіце. Дмітро Егоров, я магу вам сказаць, што мы абмяркоўваем горад Бразілію, увогуле праблематыку генпланаў, і спадзяюся, што экафлора не скончыцца, ці свет уключыць, і мы з вами цікава гэту тему пройдзем. Усё, можа, хтосьці калісьці бачыў такія футурыстычныя праекты, калі хацелі знесці ўвесь гістарычны цэнтр горада Менска. Таксама былі амаль падобныя архітэктурныя будынкі і амаль падобныя ось такія мега-гіганцкія, абсалютна нечалавеческага маштаба архітэктурныя прасторы, дзе ёсць вялікія дамінанты і ёсць проста плошчы проста абсалютна непрапарцыянальных памераў. Можаце пабачыць, напрыклад, вось гэту панараму. Яна вам не напамінае, не нагадвае, калі так не прыглядацца, бачыце такія мікрараёны, зялёныя такія магістралі. Не нагадвае вам Менск? Я думаю, трошачкі нагадвае. Ось. Што вам яшчэ гэта можа нагадаць? Гэта выглядае вельмі футурыстычна, нават па зараз. І, магчыма, вы дзесь ужо бачылі такія футурыстычныя праекты гарадоў нечалавечых маштабаў. Пішыце ў каментарах, калі вы адгадалі. Далей пойдзем па тэме. Ідэя горада была ў тым, каб у тым ліку паказаць, наколькі Бразілія як краіна гэта украінізм, вельмі сучасная, прям сучасней усіх, наколькі яна адкрытая, наколькі яна светлая, і гэтак далей. Ведаеце, архітэктура даволі цікавая і праўду, і фактычна весь горад амаль пабудован у адным архітэктурным стылі. І гэты горад сапраўды пабудавалі за 4 гады. То бок план настолькі прост быў, як бачыце. Фактычна, што трэба? Пабудаваць шашу,
узвесці уздоль гэтага цэнтральнай асі адміністратыўныя будынкі і пачаць забудоўваць паціху мікрараёны. Мікрараёны таксама з даволі простых будынкаў тыпавых рабіліся, пра іх мы яшчэ, магчыма, пазней паговорым. То бок гэта абсалютна рэальна пабудаваць за некалькі год. І у тым ліку такі мадэрнізм, футурызм, я не ведаю, мадэрнізм, прабачце, магчыма, гэта іншы стыль, але ось тыя веянні 60-х, 50-х яны былі такія, што максімальна спрошчваць усе архітэктурныя формы, максімальна спрошчваць усе вырашэнні, і ўсё рабілася з акцэнтам на тэхналагічнасць і на аўтамабілізм. Цікава, чаму на аўтамабілізм? Таму што калі, напрыклад, прыдумалі чыгунку, я не думаю, што все гарады, ці нейкія існавалі гарады ў гісторыі, якія проста планавалі усю іх канцэпцыю рабілі вакол сама чыгункі. То бок не было такого, што цэнтральнай вуліцай станавілася чыгунка. Чыгунка, гэта некалькі там шляхоў, рэек, можа больш, якія перавозяць багата людзей. Але калі з'явіўся аўтамабілізм, з'явілася багата аўтамабіляў, яны сталі масавымі, ведаеце, то вырашылі чамусьці, што можна будаваць і планаваць горад. Горад плануецца не на 10, не на 20, не на 40, не на 100 гадоў. То бок планы гэта вельмі адпавядальна. Гэта настолькі адпавядальна, што тое, як ты спланаваў нейкі горад ці раён, яно прастаіць яшчэ, магчыма, стагоддзямі. І якая тэхналогія перамяшчэння будзе ў той час, ніхто не ведае. Еўрапейскія гарады сабой спакойна планаваліся з вуліцамі. І вуліцы яны могуць рэдагавацца. Хтось хоча хадзіць пешкі, хтось на ровары, хтось потом на каретах, на машынах і гэтак далей. Калі трэба пабудаваць нейкія такія вельмі сучасныя, хуткасныя трасы, дзе машыны хутка проста выцягваюць з горада на міжнародныя дарогі, то, прабачце, але гэта робіцца дзесьці прыхована, дзесьці там між прамысловымі раёнамі, але так, як і з чыгункамі, гэта робіцца, гэта тэхнічныя канструкцыі, якія фактычна не маюць руйнаваць гарадскую беспрерыўную забудову, а мы ведаем, што сэнс горада ў тым, каб людзі змешваліся між сабой, знаёмілись, каб людзі розных даходаў, розных сацыяльных паходжанняў маглі ўзаемадзейнічаць між сабой. Горад — это, в прынцыпе, такая канцэнтраваная ўзаемадзея. Таму фактычна вуліца, яна і выконвае мэту падняць узаемадзеянне між рознымі раёнамі і гараджанамі. І неважна, якое зараз стагоддзе. На чым ездзяць там людзі? На роварах, на, не ведаю, мапедах ці на машынах. І у гэтым ёсць функцыя вуліц. Але футурысты такія ось як як той Коста. Зараз вы зразумееце, чым сябрам быў Коста. Яны думалі, што можна спраектаваць горад. Уключылі святло. Слава Украіне. Спраектаваць горад абсалютна, ведаеце, проста пад аўтамабіль. То бок цэнтральная вуліца вось гэтага горада, вы бачыце, гэта гіганцкая шаша. Другая цэнтральная вуліца таксама гіганцкая шаша. Цікава, а ўдруг, напрыклад, людзі перастануць карыставацца аўтамабілямі? Ці яны пачнуць карыставацца іншымі відамі транспарта? А ўдруг гэты крызіс паліўны, як гэта было ў 70-х? Ніхто пра гэта не думаў. І гэта даволі такія ідэі ввогуле, ідэалогія, это філасофія. Яе гучней за ўсё ведаеце, хто казаў. А сябар гэтага Косты. Памятаеце такую карцінку? І нічога вам не нагадвае. Зараз пра архітэктуру паговорым. Ось гэты план вам нічога не нагадвае? А это план Ле Корбюзье, як взяць і знішчыць Парыж, пабудаваць велічэзныя шляхі спалучэння для аўтамабіляў і
уласна, вось у гэтым футуризм. Супергіганцкія аб'ёмы, супергіганцкія такія вось дарогі для будучыні, і замест Парыжа навошта ўвогуле траціць багата месца, калі можна десятак багатапавярховак паставіць, і ўсё будзе нармальна. При тым, што я не назову Ле Корбюзье паганым архітэктарам, архітэктар он даволі добры. Но яго ўяўленне Парыжа, яго ўяўленне такіх гарадоў, тып будучыні, было такім. І, уласна, Коста быў яго сябрам, ён прытрымліваўся таксама гэтых ідэй мадэрнізму. Это называется... Зараз я вам прочитаю, як это называется. Виллы радиуса. То бок гэта французская вымова. Французская вымова якраз такі ідзея Корбюзье. Такой гарадскі дызайн, дзе просто все в радиусах, все пересекается величезными дорогами. И вот такой идеал футуристический, футуристичная утопия, где все люди не ходят пешком, ну, парки у них есть такие, напевно, просто как резервации, тут ты приезжаешь на машинке, походил, и все, и назад просто мчишься до работы в іншую зону. И весь город Бразилия менавіта так был побудован. Зараз пачытаю ваши каментары, перайдзем больш дакладна до архітэктуры, до таго, як ён быў пабудован і чаму гэта ўсё пашло по аднаму месцу. Было бы непогано. Как давно появлялось вообще понятие генплан города? Ярослава був в другому Корбюзье, я вгадав. О, бачите, Дмитро Єгоров вгадав. Здогадався. Так, Корбюзье відомо. І, ведаєте, багатьом таким клічкам приходять ідеї Корбюзье, річку, наприклад, забудувати автостради, ну і так далі. Може, яны ввогуле по Дніпру, уздовж Дніпра одну великую эстакаду калі зробіць, калі бы і грошы былі на гэта. Так, и как давно появилось понятие генплан города? Я думаю, что довольно давно, потому что еще у старожитные часы были, просто не называли их урбанистами, там Зоче, не ведаю, як на якой мове, дойліды по-беларуску, якія рабілі план горада. Можна побачыць регулярна забудовы Ріма, у тым ліку при Наполеоне, як перебудоўваўся Париж, просто наадварот, і рабіліся там радыяльныя вуліцы, рабіліся там велічэзныя праспекты гэта, і так далей. Там план Барселоны, план Нью-Йорка, гэта даволі давно, і это не 20 стагоддзя дакладна. Ну і можна пабачыць, што ёсць старажытныя гарады, якія таксама будаваліся па плану. Таму гэта цікавая, дарэчы, ввогуле тэма. Ось, працягнем пра ввогуле гэты горад, Корбюзье і пра ідею. Так, что вы можете побачить зараз на вот этом спадарожнікавым здымку? Зараз мы бачым, што вот станом на зараз, як выглядае горад. То так, ёсць жылыя зоны, якія, так, яны такія, як савецкія, ведаеце, міні-мікрараёны, дзе ў кожным квартале, сапраўды, квартале гэтага мікрараёна, у кожным можна хадзіць пешкі. Прям, ведаеце, як суперкварталы ў Барселоне. Все даволі, так сказать, так бы мовіць, прагрэсіўна. Але за гэты квартал людзі там зазвычай паркуюць машыны, выязджаюць на гэты трасы і едуць. То бок горад робіць зоны для жытла. У кожнай гэтай зоне, у кожным квартале ёсць па супермаркету, там па набору, базаваму набору патрэб. Такія, карацей, кожны квадрат гэта жылой комплекс. Потым ёсць спартыўная зона, ёсць там далей банкавая зона, ёсць зона адміністратыўная і гэтак далей. Там ёсць зона, вот зараз пакажу, як выглядае зона гатэльная. Гэта ввогуле хрэстаматыйны такі цэнтральны тыпу горада, транспартна-перасадачны вузел, ТПВ. Вось можаце пабачыць, як выглядаюць ось гэтыя кварталы.
Так, гэта не савецкія такія шматпавярховікі. Яно больш такое спраектавана ў сучасным стылі, не ведаю. Калі гэта не Баухаус, то такім ось стылі, калі Европа намагалась будаваць мікрараёны. Вы можете пабачыць, што на першых паверхах там ніколі нету. Яны стаят на ножках, эти дамы, щоб людзі спакойна гулялі, там маглі там усень сабе знайсці. Але вось, у кожнага месца есть цэнтральная в таком вот квартале, ёсць цэнтральная вуліца з паслугамі. Але далей чалавек власна бере сваю машынку і выязджае на такую гіганцкую багатадублёрную шашу. Ось. Вельмі шкада, што не было прадугледжана магчымасць альтэрнатыўнага выкарыстання гэтай дарогі, гэтай вуліцы. На жаль. І ось мы можам дзесьці тут пабачыць з вами. О, ось гэта сектар гатэлі. То бок, разумееце, гарада разбілі на сектара. Ці гэта правільна? Я думаю, тыя людзі, якія разумеюць на урбаністыкі, скажуць, што гэта неправільна. Чаму гэта неправільна? Таму што калі горад разбіваюць на сектары, калі горад не толькі праз аўтамабілізацыю, праз аўтамабілізацыю горад власна падзяляюць, усе бачаць іншыя раёны, іншых жыхароў толькі праз вакно аўтамабіля. Яшчэ і фізічна ось робіць. Ось у гэтым сектары будуць людзі турысты, у іншым сектары будуць жыць клеркі, уласна, так. А ў іншым сектары ось будуць жыць, напрыклад, там, не ведаю, міністры. Ось. Гэта абсалютна забівае ідэю горада як таковую. Гэта проста вёска, это розныя, это слепак, вельмі прыгожы. Я вам скажу, што гэта вельмі прыгожы раён, такой вельмі прыгожы план, слепак з розных гета. І трохі пазней я вам пакажу доказы эканамічныя, сацыяльных даследаванняў, што Бразілія ператварыўся на гіганцкі гета. Пачакайся, зараз я гляну. Не збіўся ці я за свайго плану, таму што ў гэтым стрыме таксама ёсць план, але ён вельмі такі вольны. Ці прадугледжваў Коста увогуле іншыя планы развіцця для гэтага горада? План цікавы. Не, ён не прадугледжваў. Давайце перад тым, як крытыкаваць, паглядзім архітэктуру гэтага горада. Архітэктура даволі цікавая, я вам скажу. Вось вы можаце пабачыць, напрыклад, будынак парламента Бразіліі. Нічога ён вам не нагадвае. Напішыце ў каментары. І я думаю, што вы будзеце правы. Я все ж таки, мне падаецца, пампаваў фотаздымкі з архітэктурай все ж таки. Таму што архітэктуру рабіў іншы чалавек, не Коста. І вы, магчыма, ведаеце гэтага архітэктара. Ось. Бачыце, гэта цудоўнейшае, я бы вам сказаў, гэта лепшыя прыклады мадэрнісцкай архітэктуры. Лыбецкая. Ну, дарэчы, на лыбецкую падобная, таму што савецкія архітэктары вельмі любілі гэтую стылістыку, не. Хаця, да, Лыбецка, правда, што Лыбецкая, калі я не памыляюсь, на Лыбецкай ёсць там архітэктар, так, Вернадскага, это Надзімеевская, а на Лыбецкай, все, я зразумеў, пра што вы кажаце. Яшчэ дам шанец адзін. Вось бачыце, якая прыгожая архітэктура. Так, гэта архітэктура, каб яна выглядала добра, за ёй трэба даглядаць. Каб яна потым не выглядала, як савецкі бруталізм, прабачце. Нічога не маю супраць, але калі за ім не даглядаюць, ён выглядае страшна. Вы паглядзіце, якія лініі, якая прастата. І самае цікавае, што гэта можна было хутка пабудаваць, то бок тарелка і ДМБТ. Карацей, ладно, не буду хадзіць блізка і вам гэта все расказваць. Бачыце, цікавае, дарэчы, рашэнне, што машыны, разумееце, трэба зрабіць красіва, прыгожа, але як жа без парковачак, таму што увесь горад фактычна пабудован навокал аўтамабіля. І
Бачыце, што машыны прям у фантане заязджаюць у падземны паркінг, як прыгожа. Гэта архітэктар пабудаваў будынка ООН у Нью-Йорку. Гэта зараз пачакайце, я прозвішча яго прачытаю ўсё ж такі. Зараз на другім экране. Походу гэта вось гэты Оскар Неймар ці як яго. Оскар Неймар. Так, гэта архітэктар, які пабудаваў. Он ввогуле адзін з адцоў, напэўна, ввогуле гэтага стыля архітэктурнага, мадэрнізму. Сам он 907 года нараджэння. Ён багата такіх прыдумаў будынкаў. Ріё-дэ-Жанейра ён пабудаваў таксама падобнае. Ось, але яго адной з самых галоўных такіх прац быў якраз такі будынак ООН. Ось. Але, в прынцыпе, гэты горад, дзе дамінаваў гэты архітэктар, не так, як у нас Крамаренка дамінаваў ці Ламбард у Менску. А вось прям амаль усё было пабудована, таму што горад новы Неймарам. То бок, ось гэта таксама, калі я не памыляю. Так, гэта пабудаваў Неймар. Гэта што? Гэта якраз такі адміністрацыя прэзідэнта. Ось гэта храм. Гэта сабор, як бачыце. Гэта, я так разумею, щось на кшталт нашого Палаца Рэспублікі. Ось. Ці нейкае міністэрства. Я вам казаў, што міністэрства, они распаложаны так уздоўж этого шашы гэтай. Даволі прыгожая, я вам скажу, архітэктура, прыемная. І ведаеце, яна не выглядае зараз нейкай там старая ці што, яна даволі сучасная. Адзінае, што я лічу, што горад трэба было будаваць так, каб ён развіваўся і маў розныя шляхі развіцця, не толькі застряўшы ў 60-х і 70-х. А дзякуючы гэтай планіроўцы ён там застраў. Паглядзіце, як прыгожа. Ось так, гэта тэатр. Гэта тэатр Бразілія. Вельмі прыгожа. Так, а гэта таксама частка гэтай агламерацыі. Пра гэта трохі пазней. Пра гэта нероўнасць пагаварым з вамі. І от бачыце, флагшток па цэнтру, все як ось ідзе. Якраз такі удалі можна пабачыць усе гэта адміністратыўныя будынкі, супер цудоўныя, супер прыгожыя. Неймара яны сканцэнтраваны якраз такі ў галаве самалёта. Бачыце, такая архітэктурная ідзе лінія ад флагштока да парламенту. Тут слева-справа міністэрства. Ось гэты шарик, гэта, я так разумею, там нейкі не прэс-цэнтр, а власна там, карацей, дзе праводзяць там все розныя мерапрыемствы і гэтак далей. То бок, усё ў адным месцы. Усе веткі дэмакратычнай улады, як бы гэта смешна не гучала, таму што гэтага прэзідэнта скінулі вайсковыя, потым, в прынцыпе, даволі звычайная практыка для Паўднёвай Амерыкі. Усе веткі ўлады знаходзяцца ў адным месцы. Ось так. Прачытаю зараз вашы каментары і пайдзем далей. Наконт аўтамабілізацыі ў Батумі ўсё лета такія коркі на дарогах, што жах. І шмат вуліц з аднабаковым рухам, зато кіроўцы файна ставяцца да раварыстаў. Божа, гэта так, я не ведаю, каб кіроўцы ввогуле ў свеце файна ставіліся да раварыстаў. А Бразілія вельмі дзіўна выглядае. Так, дзіўна выглядае, як бачыце. Оно і прыгожа з аднаго боку, і манументальна, як належыць сталіцы, праўда. Але тут столькі такіх дэталяў, якіх крыецца, хаваецца гэты д'ябал. Вось можаце сучасную пабачыць мапу агламерацыі. Дзе вы бачыце гэты самалёт? Вось у чым праблема-то была? Галоўная праблема горада, якую зразумелі адразу, як пабудавалі. Як пабудавалі Бразілія. Вось.
То бок самалёт гэта геніяльнейшы план. Гэта толькі маленькая частка Бразіліі, сапраўднай Бразіліі. Я вам больш за тое скажу, магу вам паказаць схему грамадскага транспарта Бразіліі і агламерацыі. Там называецца горад Бразілія і зона метро. Таму што метро гэта літаральна частка адной лініі. Вот. Метрапалітэн Бразіліі, калі так цікава гучыць гаворачкі такія, быццам гэта краіны метрапалітэн. А не, просто не думалі з неймінгам, как бы. Ось. Вот бачыце, асноўныя лініі праходзяць ввогуле за гэтым самалётам. Чаму, як вы думаеце? Таму што насельніцтва не жыла ў гэтым горадзе. То бок, план трэба было зрабіць хутка, трэба было зрабіць манументальна, трэба было зрабіць прыгожа. Яго такім і зрабілі. Вось гэты самалёцік. Але што далей? Далей. Ён быў разрахован прыкладна на 500 000 жыхароў, калі я не памыляюсь. І ўсё. Не было плана, прадугледжваючага таго, што горад, напрыклад, можа вырасці да мільёна. Не было плана таго, што горад можа вырасці да 2-3 мільёнаў чалавек. Што, напрыклад, з яго наадварот могуць з'ехаць, і як гэта тэрыторыя выкарыстоўваць. І гэтак далей. То бок, будавалі горад для апарата дзяржаўнага. Яны думалі, што туды з'едзецца толькі дзяржаўны апарат, ну і трошачкі абслугі, і яны там будуць жыць і варыцца. Але калі гэты горад, напрыклад, будавалі, то будавалі яго не чыноўнікі. І людзі жылі па 4-5 гадоў в адным месцы. Нагадваю, што Бразілія мала тады паганай камунікацыі з іншымі, так сказаць, штатамі, ці як у іх там называецца. Больш за то, вялікая розніца ў даходах, нероўнасць, вялікая беднасць у гэтай краіне. І гэта ўсё пагаршае мабільнасць людзей. І ўсе гэтыя будаўнікі, якія ў некалькі смен будавалі Бразілію, каб выканаць абяцанку прэзідэнта пабудаваць горад у 4 гады, яны не захацелі з'язджаць. Але ім сказалі, вы што, будзеце жыць у гэтых кварталах, які будавалі для чыноўнікаў? Нет, конечно. Вядома, яны стварылі сабе горад побач трущобны. Вось. Потым, вядома, гэта агламерацыя пачала абрастаць, але яна абрастала абсалютна без плана, без ніякага плана. І, власна, па выніку, што мы зараз маем? Вось гэта вельмі прыбліжаная версія Бразіліі. Тому мы маем самалёт, мы маем там банкі, кварталы розныя, маем вось гэтыя цудоўныя элітныя пяціпавярхоўкі. Так, дарэчы, у гэтым горадзе было прапісана, што нельга жытлавыя будынкі больш за 5-6 паверхаў будаваць. Гэта правільна было. Тут побач таксама эліта набудавала сабе субурбій трошачкі на азёрах. Даволі прыгожа выглядае. Тут нават потым футурыстычны мост якісь бахнулі, аэрапорт. Вось. А далей плана не было. Далей вось мы бачым, што проста пачало абрастаць прыгарадамі, якія абсалютна будаваліся як, то бок, ось гэтыя все надросткі над горадам, яны былі без плана. Так, конечно, іх потым звязвалі і метрапалітэнам, і дарогамі, але асноўнае месца працы знаходзіцца ўнізу ў самалёце. Мала таго, што горад і так быў падзелены на зоны, і людзям прыходзілася абавязкова ездзіць у цэнтр, ввогуле ездзіць на аўтамабілі. Увесь гэты горад-самалёт быў нанізан на шашу. То бок выхада, акрамя метрапалітэна, у людзей асобава не было, толькі аўтамабіль. І нават калі бы самалёт не разросся, то гэтай шашы цэнтральнай рана ці позна б не хапіла. А потым да Бразіліі пачалі дадавацца вось гэтыя прыросткі. Не было ніякага плана, што рабіць пасля таго, як горад заснавалі, перарэзалі лентачку, стужку і ўсё. Вось вы уяўляеце сабе? Таму горад гэта не канчатковы вынік. Горад гэта працэс. І калі людзі займаюцца планаваннем, яны не думаюць, што ось я зрабіў, а далей, не было ніякай інстытуцыі нармальнага генпланавання, не было думак, што будзе далей абсалютна.
І зараз я вам дакажу гэта абсалютна. Прабачце, што вам прыходзіцца бачыць мой ось. Ось можаце пабачыць зараз я переклаў на украінскую мову, статыстыку па корках у гэтым горадзе. Зараз пачытаю вашы каментары. Пакуль ніхто каментароў не піша. Ладно. Вартасць вадзення ў гадзіну пік. То бок, хочацца калісь туды з'ездзіць. На 120 гадзін у сярэднім людзі трацяць на дарогу, 40 яны стаяць у заторах. То бок, 40 гадзін на 120 гэта траціну часу людзі стаяць у корках. Ну, слухайце, я жыву у агламерацыі, якая мае 3-ю па закаркованасці ў Еўропе, то бок Кіеў гэта 3 зараз пасля Масквы і Стамбула. І мне не падаецца, што траціну часу я трачу на коркі. Не падаецца, пры тым, што коркі бываюць страшнейшыя. То бок і Ріа-дэ-Жанейра, і ўсе іншыя гарады Бразіліі ўжо даўным-даўно малі праблемы з коркамі. І што прыдумалі футурысты? Мы пабудуем горад проста з велічэзнымі дарогамі. Так. І нічым лепей гэта не стала. Пачакайце. Зараз. Да не пытай уже. Ось будуецца гэтае міністэрства. Зараз вы можаце пабачыць, што абсалютная большасць людзей жыве ў левай часткі, напрыклад, схемы гэтага метрапалітэна. Это людзі, якія маюць узровень даходаў. Это не толькі горад на гэта паўплываў, але і грамадска-палітычныя працэсы ў гэтай краіне, але грамадска-палітычныя працэсы яны ствараліся ў гэтым горадзе. Архітэктура на вельмі ўплывае. То бок, у самалёце і ў гэтых астравах жывуць самыя багатыя, слева жывуць людзі, якія гэта абслугоўваюць. Розніца ў доходах там не ў 5, не ў 7, не ў 10, не ў 20 разоў. То бок, вы можаце пабачыць тыповую частку агламерацыі Бразіліі, вось гэтай утопіі, якая стала спадчынай ЮНЕСКО, куды людзі прыязджаюць, каб паглядзець на цудоўнейшую архітэктуру, пакатацца на машынах. Вось так выглядаюць звычайныя кварталы за гэтым самалётам. То бок, звычайныя трушчобы. Можаце пабачыць, так? Могуць на полову трушчобы, на полову не трушчобы, не ведаю, як гэта назваць. Вось тут таксама левей знаходзяцца розныя рэзервацыі, таксама па нацыянальнасцях, па расах. Я гэта магу лёгка даказаць, зараз проста трэба ў гісторыі браўзера мне глянуць. То бок, ёсць інтэрактыўныя карты даходаў па раёнам і расавае распрэдзяленне. І фактычна, як і ў свой час у паўднёвай Афрыкі, горад проста разбіўся на зоны. То бок, ёсць зона, дзе жывуць, там, умоўна кажучы, гэтыя міністры, дзе жывуць іншаземцы. Наколькі ведаю, в Бразіліі в горадзе вельмі вялікая прыступнасць. Таксама гэта все праз гетаізацыю. Ось. І ёсць раёны, дзе жывуць людзі з сверхнізкімі доходамі, звышнізкімі, і якія жывуць у такіх раёнах, дзе жыве толькі іх нацыянальнасць, там, раса ці народнасць. Таму што Бразілія сама па сабе краіна, дзе жыве багата народнасцяў. І, на маю думку, гэта не тое, чым мала выглядаць горад будучыні і новая нейкая Бразілія, новы твар краіны. Зараз пашукаю. Пішыце, калі ласка, каментары. Тому что я хочу всем поотказывать, всех прочитать.
і пабмяркоўваць гэта з вами. Угу. Зараз я знайду гэтую мапу просто. Сёння я іх разглядаў, калі гатаваўся да стрыма. Вось я вось маю гэту. Зараз я пакажу вам гэту мапу, ніадкуль там гатавалась, ну вы ведаеце пра што. Глядзіце, то бок мы маем от Бразілію і вось гэты горад. Спадзяюсь, вы зараз добра бачыце, я праверу. Ось бачны шарыкі, дзе доход составляет 11 тысяч даляраў, не даляраў, а там іхняй мясцовай валюты і больш, а дзе менш. То бок можна пабачыць гэта інтэрактыўна. Ну ці я на картынку гэта захаваў. Ось. То бок самае малае, вот бачыце тут менш за 800 іхняй валюты, іх валюты. Вось тут вот набагата менш нават за 800. А тут 11, 12, 20 тысяч. То бок ось так падзялілася. Ось тут такія атросткі гэтых трущоб. Ось тут, ось там. Бачыце, якія вялікія адлегласці. То бок горад спраектаваўся такі самалёт, все там спраектавана, все нанізана на вуліцы, на шашу. А потым гэта все выйшла з-за плана. І зараз фактычна ось гэтыя все вельмі пікавыя раёны, дзе все прачынаюцца і едуць у цэнтр. Едуць яны все, зараз я пакажу вам куды. То бок, напэўна, такіх велічэзных транспартна-перасадачных вузлоў аўтобусна-метрошных вы не бачылі нідзе ў Европе. Ну, магчыма, на Блізкім Сходзе. Усходзе. Ось яны едуць все сюды. Это одна из центральных станцый метрополитена ось гэтага. Ну, это фактычна, дзе сыходзіцца крыла і фюзеляж. Бразілія. Вы бачыце, колькі ўзроўняў тут аўтобусаў, парковак, метрополитенаў. Як это все нанізываецца на шашу. Ну, просто мега велічэзнае ТПУ. Я нават ТПВ, я нават не уяўляю. Ось як там людзі арыентуюцца, ўсё іншае. Так, конечно, я маю досвед і Варшавы заходняй, і Кіевскага автавакзала, побач з вакзалам і гэтак далей, чыгуначным, але не бачна, што тут нейкі прыемны тыпу, што там багата чагось зялёнага, ці не бачна, што, просто вы просто бачыце, як багата людзей прыязджае сюды. Я не ведаю, ці спраўляецца з гэтым ТПВ, але фактычна ідзе маятнікавы рух людзей з такіх раёнаў, з такіх раёнаў сюды. Потым, дзе яны ўвогуле працуюць. Таму, гэта жахлівая нероўнасць, гэта жахлівая незручнасць. І горад фактычна, ён мае план, які цяпер зацверджаны ЮНЕСКО. Я не думаю, што яго можна цяпер так выправляць. Архітэктура, увесь ансамбль горада, гэта спадчына ЮНЕСКО. Не чапайце, гэта помнік. Ось. А навакол ужо сапраўднае жыццё. Просто в розных велічэзных кавалкаў такіх нейкіх месцаў, дзе людзі просто жывуць. І ўсё. Я вам зараз яшчэ іншую мапу пакажу. Больш жахлівую, напэўна. Это
Racial Map Бразилія. То бок тут расы, і я не магу сказаць канкрэтна і народнасці. Памешчаны яны ў розным колерам. Я так разумею, што краіна Бразілія, яна мае багата розных абсалютна народнасцяў таксама, якія іх насяляюць. І вы можаце бачыць, што калеры заселены даволі плотна, ну, то бок нема такого разнастайнасці. Вот тут жа сіні колер, ось тут таксама сіні, а вот там вот пра то, што я вам паказваў толькі што, дзе дахода менш, колер іншы. Ось, дзе ось такое плотнае, ого, какая мапа інтэрактыўная, такое плотнае расселение этих трущобаў. Таксама тут ёсць нейкія рэзервацыі, фактычна. Гэта не функцыя горада, абсалютна. Гэта функцыя, ну, жытла, гэта функцыя проста, ну, людзям выжыць, зарабіць грошы, магчыма. Гэта не функцыя таго, што розныя народнасці, розныя сацыяльныя слаі эканамічныя Бразіліі сталі ў гэтым горадзе змешвацца, знаёміцца, рабіць супольны бізнес і гэтак далей. І ў гэтым горад вырастае ў разнастайнасці, у перамешванні розных ідэй і гэтак далей. Гэта тут функцыя горада абсалютна не выканана. Так, не гляджу, што і па зараз мяне амаль ніхто не глядзіць, як зазвычай. Міста Траєщина. Так, не знаю, що написати, наскільки безглуздо, як і очевидно. Місто для машин – погане місто. Да. Ну, це правда, але тут не просто город для машин. Тут город, ну, так, не то я зробив. Тут город, я не ведаю, як його. Город-помнік, город модернізму, які показав свою жахліву рэчаіснасць. Нельга взяць і намаляваць адзін план, то бок горада гэта, яшчэ раз паўтару, не канчатковы вынік. Гэта план не мае быць нейкім, што вось адзін мегагеніяльны архітэктар зрабіў такую, як эту выяву намаляваў, а потым нельга чапаць, і іншае няхай ужо навокал развіваецца як хоча. Не, гэта арганізм, які развіваецца стагоддзямі, тысячагоддзямі. Трэба гэта ўлічваць. Трэба разумець, што ёсць абсалютна розныя сцэнарыі. Ёсць багата ўводных, не толькі демаграфія, эканоміка і гэтак далей. У нас, дарэчы, у постсавке таксама гарада будавалі не як зоны. Вось вы можаце ў заходніх гарадах гэта пабачыць, што проста робіцца занаванне, вельмі часта і ўласнікі мяняюцца, і дамы, але сетка горада, яна, ў прынцыпе, тая ж застаецца. У нас так, у нас будавалі, у нас ввогуле не было ні вуліц, ні кварталаў, вы ведаеце, ў былым Савецкам Саюзе будавалі вось гэтыя багатапавярхоўкі. Напрыклад, у Беларусі так все плюс-мінус і застыла. Чаму? Таму што калі пачынаеш распавядаць пра гетаізацыю этих раёнаў, пра ўсё, людзі кажуць, а што, все хутка прададуць кватэры, з'едуць? Ну, я вам скажу так, як толькі доход людзей, што все хутка перестане хадзіць аўтобус, купіць сабе машыны? Так, калі ў людзей такія нізкія доходы, як у СССР, як зараз у Беларусі, то, в прынцыпе, на машыну яны могуць капіць или плаціць крэдыты паўжыцця ці на хату. Калі хоць трошачкі з'яўляецца нармальнага сярэдняга класу, як гэта ў Варшаве можна пабачыць, у іншых еўрапейскіх гарадах, як нават можна пабачыць у Кіеве, калі ў Кіеве набагата больш прапаноў, хоць паганых, хреновых, але жытлавых комплексаў, рынок жытла, ён прыстасоўваецца пад людзей, і ўжо бачна, што некаторыя раёны пачынаюць гетаізоўвацца, людзі, от, напрыклад, прыгарад пачынаюць вельмі хутка расці прыгарады, як гэта адбываецца, напрыклад, маёй такой прыгараднай агламерацыі Буча, Ірпень, Гастомель, ці там Бравары, ці там багата розных, і там той ж самы Барысполь, пачынае хутка расці абсалютна розныя будоўлі, і калі не налажаны нармальны транспарт, это все не прадумана, то людзі першае, на што пачынаюць капіць грошы, гэта на аўтамабіль. Прызнаюся, таксама ўжо пра гэта думаю. І потым атрымліваецца трэці горад па закаркованасці ў Еўропе. Ось, Беларусі пакуль гэта не разумеюць, таму што там все застыла. Там людзі часцей за ўсё ходзяць на завод, атрымліваюць грошы не такія вялікія. Так, у Менску ёсць больш паспяховыя людзі, але
яны таксама жывуць там у некаторых сваіх такіх жытлавых комплексах, але ў прынцыпе нічога не рухаецца з мёртвай точкі. Як толькі з'явіцца велічэзная праслойка сярэдняга класу, вось гэта все выбухне. Это выбухае зараз у Киеве. І фактычна, асабліва сталіцы, крупныя гарады, у месцах, дзе людзі ўсё ж такі могуць зарабіць грошы, яны пачынаюць зменьвацца абсалютна не па плану, калі гэты план зрабіць фіксованым. План мае абсалютна улічваць розныя сцэнары. План мае проста рабіць правільныя занальнасці, правільныя прыярытэты ў горадзе, а не рабіць проста прыгожы макет, прыгожы, ну, прабачце, бёрдшит. Тут правда бёрдшит, тут птушка летіць, разумееце? Ну, вот, это апофеоз вось гэтага выраза бёрдшит, таму што з верталёта даволі прыгожа выглядае. Ну і в цэнтры прыгожа выглядае. Вось далей, як бачыце, ну, ужо далей за межамі гэтай прыгажосці пашло на ўсё канём. Вось. Таму неяк так. Бан, я прамышлены. Все, мяне забанілі. Але што зрабіць? Ірпінь, сколькі тут насельніцтва? Да ўторгнення было пад 100 000? Ні аднаго шатла аўтобуса няма, ні аднаго. Маршруткі? Цікавая справа. Вось, ні аднаго шатла аўтобуса, ні аднаго ввогуле в горадзе, дзе ўжо можна трамвай будаваць па колькасці насельніцтва, нету нават нармальных гарадскіх аўтобусаў. Ужо ў Бучы ёсць, у Ірпені няма. Абсалютна няма абсалютна таго, каб горад узаемадзейнічаў з агламерацыямі. То, в прынцыпе, па барабану, вы самі ведаеце каму. Так. То бок, зараз Бразілія гэта велічэзная колькасць гір, фактычна пікавых гір, якія доданы да гэтага горада. Гэта абсалютна расцягнутыя камунікацыі, што вельмі пагана. Вы можаце гэта пабачыць ось на гэтых здымках. Это абсалютна расцягнутая камунікацыя. Горад мае быць плюс-мінус непрерывным цэнтралізаваным, каб камунікацыі не расцягваліся. Гэта таксама расцягнуты транспарт. Ну, нероўнасць я вам ужо паказаў сацыяльную. Ідэю чамусьці не маштабавалі. Я не разумею, чаму тот жа самы Коста не мог намаляваць план на выпадак большага насельніцтва, на выпадак таго, што туды пераедуць людзі з нізкім даходам. Таму што, ў прынцыпе, увесь гэты мадэрнізм, усе гэта пяціпавярховыя будыначкі, іх можна было рабіць даволі з простай канструкцыі, але у такой жа, так сказаць, у такой жа ідэі, але для іншага насельніцтва. Чамусьці гэта тут не спрацавала. Увогуле, вы ведаеце, як выкарыстоўваў той жа Хрушчоў і іншыя падобныя ідэі. Фактычна, трэба ў горадзе рабіць план, калі гэты горад засноўваецца першым, але не апошнім. Гэта быў апошні план Бразіліі. Магчыма, зараз там штосьці выпраўляюць, і людзі з краіны Бразілія мяне неяк паправяць, калі мяне будуць глядзець, але ўсё ж такі. Што датычыцца Беларусі? Што датычыцца ўвогуле постсавецкіх краінаў? Так, трэба трамвай. Слухайце, тут часам папулісцкія ўлады Ірпеня абяцалі нават манарэйку. Часам кажуць, што ў Гастомель працягнуцца ад Пушча-Вадзіцы трамвай. Не ведаю. Выклік для Беларусі, напрыклад, у тым, што пасля зменаў, якія могуць адбыцца, ўсё ж такі, можа адбыцца то, што да планаў нікаму не будзе справы, а эканоміка пачне вельмі хутка мяняцца. Рэформы і ўвогуле эканоміка рана ці позна, ну, зараз яна на палову мёртванароджаная, яна не прайшла тыя рэформы пасля СССР, якія прайшла Ўкраіна і нават Расія. І гэта будзе ўсё мяняцца. Фактычна, ўсё, што мы маем у генпланах сучасных гарадоў, гэта, ну, на мою думку, не адпавядае таму, што можа стацца. Больш за тое, ў Менску, я думаю, што планы не ўлічваюць гарада-спадарожнікі. Была такая суперідзея гарадоў-спадарожнікаў у
Менску яшчэ ў 10-х, 11-х, 12-х гадоў пад гэта будавалі гарадскую чыгунку, але фактычна, так як гэта не быў залучаны бізнес, яны праваліліся. І я думаю, што калі людзі пачнуць рэальна скупоўваць той жа Заслаўль, які будзе аналагам Ірпеня, Бучы, Гастомеля, такая элітны прыгарад, ці там іншыя, Дзяржынск, спадзяюся, яго перайменуюць, іншыя прыгарады, Жодзіна, гэтыя гарады пачнуць, напрыклад, расці некантралявана. І ўзаемадзея, калі ў нас будзе нармальная дзецэнтралізацыя, і ўлада ў Менску акажацца, напрыклад, мэр какой-нибудь умоўны папуліст па типу накшталт Пракоп'ева, яго фанаты, прабачце, ось, то можа быць такі момант, што уласна узаемадзея з агламерацыяй будзе паганай. Ось, таму планы трэба мець, планы трэба распрацоўваць, трэба файнае ўзаемадзея між усімі, але не трэба, каб гэтыя планы выглядалі як ці савецкія генпланы, у тым ліку, ці выглядалі як план Бразіліі. То бок прыгожа намалёвана, все прыдумана да мелачі, да дробязю, да, архітэктары пастарались, але потым рэчаіснасць дыктуе свае ўмовы. Таму, магчыма, я дылетанцкі даволі пра гэта кажу, я думаю, што так і ёсць, але ўсё ж такі трэба будзе маць інстытуцыю, якая гэтым займаецца. Так, у нас ёсць багата файных людзей у Белні гарадабудаўніцтва, і я вельмі спадзяюся, што проста іх не будуць трымаць як нейкую гірю ў бюджэце горада і на іх не звяртаць увагу, як зараз адбываецца ў Киеве. То бок трэба нейкая залатая сярэдзіна. Ось. Барыс Ліцвінчук. Здароў. Хтосьці толькі зайшоў на стрым ужо пад канец. Так. То бок, мы маем крайнасці две. Я магу нават прывесці. Няхай ніхто з кіеўскіх кіеўлян не абражаецца. Мы маем две крайнасці. Гэта Кіеў, уласна, і дзе апошнія гадоў, я не ведаю, колькі незалежнасці, ніхто абсалютна не звяртае ўвагу на генеральныя планы. Всім па барабану на ўсё абсалютна, у тым ліку на транспартны каркас горада. Так. Спадзяюся, што зараз моя камера здохла. Ладно. Прабачце. Бывает. Зараз я перезапущу. Короче, камера здохла. Ось. Захацелі парэзаць трамвай на масту Патона. Парэзалі, і па барабану, што гэта часткова дублявала, напрыклад, чырвоную лінію метро. По баку там захацелі щось забудаваць, захацелі. Ніхто ніякіх разрахункаў, напрыклад, скайлініі, да, на беразе, на холмах правого берага ніхто не рабіў. Бахнулі ЖК Кловскі, бахнулі яшчэ некалькі там ерундовін. І все пачало забудоўвацца, ператварацца на тотальную Азію. Прабачце за мой еўрацэнтрызм. Гэта адна крайнасць. Іншая крайнасць, вы пабачылі Бразілія, горад. Зараз пастараюсь аднавіць камеру. Можна і так зрабіць, а можна... запрацавала. Файна. Ёсць і такая крайнасць, як Бразілія. То бок пабудавалі файнейшы план. На той момант ён быў файнейшы. Можна было, да, сказаць, што навошта вы зрабілі все навокал аўтамабілізмам, але гэта ўсё можна было неяк выправіць. Калі бы гэты план быў распрацаваны не толькі застыўшы ў часе. Ось, яны зрабілі так. Гэта крайнасць, і потым горад, калі асабліва рыначны горад, ён будуецца так, як будуецца. І ніякія забароны гэтаму не, так бы мовіць, не буду замінаць, таму што знайдуць нейкія абыходы, нейкія юрыдычныя там розныя перепоны. Трэба ўсё ж такі
планаваць гарады, але планаваць іх інстытуцыянальна, каб у гэта не ўмешваліся палітыкі, планаваць так, каб гэта ўлічвала абсалютна розныя сферы насельніцтва. І па-другое, мы ўсе ведаем, гэта непрерыўнасць горада, па-першае, гэта яго шчыльнасць у разумных момантах, і гэта абсалютна вялікая колькасць дублюючых сувязяў. Горад не мае разрывацца. Тут вы можете побачыць 3-4 дублюючых сувязі цэнтральнай дарогі, але насамрэч гэта пагана, таму што все адно тут цэнтральны узел камунікацый адзін. Это таксама, дарэчы, пагана ўплывае на бяспеку горада і на ўсё іншае. Горад мае быць непрерыўнымі ці кварталамі, рэкі маюць багата дзе перасекацца мастамі, чыгункі таксама, і каб не было такога, каб адна рэчка, адзін мост, і потым усе дружненька трапляюць у нейкі кацёл, напрыклад. Ну, гэта ўжо калі пра вайну казаць. Ці, напрыклад, проста усе стаяць па паўдня ў корках з аднаго берага на іншы. То бок сувязі. Гэта нармальныя генпланы, гэта нармальнае планаванне горада. Яшчэ раз, калі вам цікавыя відосы пра планаванне горада, ну, саме відосы, а не стрымы, пра, у тым ліку, генеральныя планы нашых гарадоў, якія былі за савецкія часы ці зараз. Пішыце ў каментарах, і я буду ў гэтым таксама глядзець і планаваць у сваім контент-плане неадпаведнае відэа. Так. Амельченко чорты в асфальт закатаюць. Амельченко так, ну, вбіл бабулю ці кагосьці ён збіл, нармальна. Ну, там, прабачце, што касманаўт, што гэта касманаўт боксёрскі. Ну, як выйшла, так выйшла, как бы. Ось, шкада, вельмі Киев нават савецкі час у чымсьці быў добра спланаваны. Адзіны мінус, што з левага берага зрабілі как бы адзін вялікі спальнік, напэўна, тады как бы была все ж таки індустрыяльная эканоміка, і там былі і працоўныя месцы, багата працоўных мест на левым беразе. Але калі эканоміка стала постіндустрыяльнай, то у заводах і багатапавярхоўках гэтых ніхто не захацеў рабіць бізнес. Все захацелі рабіць бізнес на залатых, там дзесьці ў цэнтры на квартальчыках, там дзе нармальная забудова ідзе яшчэ з даўніх часоў. І таму зараз мы маем гіганцкі маятнік, які з'яднуе некалькі мастоў у даволі паганым стане. Ось, таму яшчэ раз крайнасць Бразілія, крайнасць Кіеў. І мы не маем гэтай крайнасці трапляць пасля таго, як у Беларусі адбудуцца змены. Якія яны будуць, але яны адбудуцца. Нават ёсць кніжка такая, што антропалагічная крытыка Бразіліі, да, Джеймс Холстон напісаў, я на ангельскай мове, пра праблемы мадэрнісцкіх гарадоў. То бок Лье Корбюзье не смог запаганіць Паріж сваёй ідэі, хаця, в прынцыпе, Паріжу не першы раз, Паріж абсалютна цалкам перебудавалі пры Наполеоне, і ён падумаў, што зараз 20 стагоддзя, і мы проста зробім некалькі там хайвеяў і хмарашосу. Але фактычна ён пра свайго сябра перасунуў ідэю ў Бразіліі, і Бразілія паказала ўсяму свету, што гэта ідэя трошачкі не адпавядае таму, што трэба чакаць ад гарадоў. Так, далей зараз пагляджу, што я вам яшчэ хацеў распавесці. То бок, яшчэ раз, трэба маць заўсёды улічваць пры планах розныя варыянты развіцця. Па-другое, што план – гэта тое, што будзе ўплываць яшчэ стагоддзі. Па-трэцяе, так бы мовіць, план можа прыгожа выглядаць з космаса, ён можа прыгожа выглядаць нават на архітэктурным гэтым, але, ну, прабачце, трэба вельмі да гэтага ставіцца асцярожна, і трэба яшчэ раз дадаваць багата сувязяў, дадаваць магчымасць потым іншым у наступнае пакаленне ствараць раёны ў іншых местах, дзе план яшчэ не запраектован. На жаль, самалёт у сваёй канцэпцыі не даваў такога развіцця. Там не было выхадаў, напрыклад, на іншыя тэрыторыі, як вы бачыце. І проста яны ўжо раслі хаатычна. Таму вось нейкі такі вынік Бразіліі, абсалютна цікавы горад
з унікальнай архітэктурай, горад спадчына ЮНЕСКО, сталіца, якая была пабудована за 4 гады, унікальная сталіца, якая мае такую ж назву, як і краіна амаль што. Вось. Але фактычна гэта зараз вялікі такі склад розных гета. Ёсць гета, дзе чыноўнікі, ёсць гета, дзе жывуць звычайныя іншыя людзі. Прабачце за этот савецкі прышпіл з простым народам. Але там даволі багата розных сацыяльных слаёў, якія ўсе жывуць у сваіх рэзервацыях. Вось, власна, так. Ты пра тое, што кшталту мікрараён кожны мае быць інтэграваны так, каб усе не сунуліся ў цэнтр на працу і назад? Так. А мікрараён он сваёй сутнасці і ёсць проста раён, зона, дзе людзі спяць і жывуць. Гэта неправільна. Вось, то бок у першым сваім ролікі, 3 роліка таму пра аднаўленне, калі я аднавіў канал, я распавядаў пра 15-хвілінны горад. Зараз яго амаль дасягнуў Парыж у сваіх, так сказаць, раёнах. То бок уліца, галоўнае гэта уліца. Мікрараёне ўвогуле уліц няма. Яны как бы ёсць, але фактычна проста будынкі стаят адзін за адным. То бок вуліцы ёсць і жытлавыя будынкі, і камерчаскія, і розныя кавярні, і гэтак далей. Гэта все міксуецца. Так, вядома, што нейкія хімічныя заводы ўсё будуецца асобна. Але для іх таксама ствараюцца адпаведныя зоны, як яны не былі супер адорванымі ад усіх транспартных шляхоў. Але калі горад міксуе тое, што можна міксаваць, то асноўная функцыя горада пачынае выконвацца. І менавіта змешванне цікавасцяў, змешванне сацыяльных слаёў, усяго іншага. Таму тое, што прыдумалі яшчэ стагоддзямі таму, квартальная забудова, яна найлепшая. Вось. Калі проста цэлы берег, палову горада робіць па тое, каб там спалі, то гэта стварае гіганцкі маятнік, па-першае. Па-другое, калі людзі перахочуць там жыць, то гэта стварае вялікі сацыяльна напружаны раён, як мінімум. Ось. Таму, калі, напрыклад, у раёне ёсць абсалютна розных даходаў, у тым ліку, ёсць там супердарагія раёны, ёсць трохі таннейшыя, але гэта ўсё разнастайнасць. Это разнастайнасць у адным непрерыўным горадзе. Вось. А калі проста робяць зоны па тое, каб спаць, зоны па тое, каб працаваць, зоны па тое, каб праводзіць парады, зоны па тое, каб гандляваць, ось у выпадку гандлёвых цэнтраў, дарэчы, то гэта ўсё, па-першае, капец якая нагрузка на дарогі, на ўсе транспартныя камунікацыі, дадатковы час, які вытрачаюць людзі, а ў сталіцах і ў вялікіх гарадах, ввогуле ў гарадах, любы чалавек, які хоча быць паспяховы, все ж такі час ён рахуе, лічыць, прабачце за украінізм. Ось, далей, што дастаўка, бізнес і ўсё іншае, калі ён багата часу праводзіць у дарозе, ён губляе прыбутак, і фактычна такія гарада, яны могуць нават да траціны там сваёй эканомікі губляць проста праз дарогі, праз коркі, як зараз Кіевам адбываецца, напрыклад. Ось, таму гарадское асяроддзе, яно мае быць, па-першае, дубляваным, каб у тым ліку вуліцы дублявалі адзін аднаго, каб не былі адна там артэрія без дублёра, да, а капіляры былі. Яна мае мець багата сувязяў, і яна мае мець трошачкі больш разнастайнасці, каб людзі маглі пешу зрабіць 15-20 хвілінах больш сваіх справаў. Окей, яны могуць ездзіць нават на іншы канец горада на працу, але больш сваіх непрацоўных спраў яны маюць зрабіць у сваім, так сказаць, 15-хвілінным доступе. А калі па справе трэба ездзіць невядома куды на машыне, то фактычна горад, ён ужо неустойлівы. Ён пачынае абрастаць такімі маятнікавымі наросткамі, так, там гіганцкім нейкім гандлёвым цэнтрам, гіганцкім нейкім цэнтрам надання послуг, яшчэ чымсьці. І горад перестае выконваць сваю функцію вось гэтага змешвання, і ён падаўжае шляхі. Я ўжо трэці раз гэта кажу, не ведаю.
Diamond City в Минску. Машинное говно. Слухайте, я уже настолько давно не был в Минску, уже 4 года, амаль, что не памятаю, что такое Diamond City. Я памятаю, что такое Шкалерея, что такое Минск Сити, в сенсе там за станцией Вокзальная. 22, 22. Давайте ще 10 хвилиночок, і ми почнемо уже з вами розвітуватися, бо час іде, справи і ось так само. Я пам'ятаю гандльовий центр «Замок». Я працював у гандльовому центрі «Титан», до речі. І багато-багато всього. Ну, я пам'ятаю всі ці Дана Холдингс, от зараз Авіамол там будується, потім этот, як його там мол побач з станцією метро «Сход». А Diamond City я не пам'ятаю. Цікаво. Ось. Пишіться свої коментарі, я бачу, ну, будемо вже скончувати. Ось гэта будуються такі монолітні будинки міністерств. Як бачите, все було сплановано так, каб можна було хутка реально за 4 годы гэты горад збудаваць. Фактычна гэта горад абяцанка аднаго прэзідэнта, абяцанка яго тэрміна. Так, ён абяцанку выканаў на адрозненне ад іншых папулістаў, але праблемы таксама наступным пакаленням дадаліся. Так, і фактычна Бразіліі ёсць чым ганарыцца, у яе цэлы горад спадчына ЮНЕСКО, прабачце. Але, ну, такое. Каля азерца. А я не доїхав до Мінску. Ну, бывае, я також зараз не могу доїхати. Живу поруч зі своїм рідним містом Речица. Але пакуль што моя країна гібридна окупована, на мою думку. Дихати там неможливо. І не тільки. Каля азерца. Боже, я чогось не ведаю у Мінску, власне. Пишите, хотели ли бы вы жить в Бразилии, цікаво бы вам туди было проехать, поглядеть. Цікаво, от побачите такі просто гігантські однобокові вулиці, такі супер гігантські. Вот просто покос травы ось гэтага всего, колькі он каштуе. То бок калі б нейкія, ну, это все можа хутка прыйсці в занепад. Калі, ну, карасей. Да, багато прынцыпаў горадабудаўнічых тут было парушана. Вот это фактычна мог выглядаць так Парыж, яшчэ горш. Дзякую лёсу Карбюзе просто пакруцілі ў віска. Карбюзе, дарэчы, намагаўся з аўтамабільнымі канцэрнамі Францыі дамовіцца. Якраз такі яны бы былі выгодаатрымальнікамі ад таго, каб Парыж ператварыць на хайвей. Але щось пашло не так. Калі вы не супраць, я магу зрабіць гэта відэо. Правда, гэта ўжо хрэстаматыйная тэма, насамрэч. Ось. Але можа хто не ведае. Покос фигня, полив. Да, полив. Уявите, сколько вот это все поливать. Просто капец. Ну, окей, ёсць паркі, а вось тут просто... Это у нас таксама ў Беларусі вельмі часта будуюць багата дарожак, вот я бачыце, да? Багата дарожак будуюць розных, нават коламі чамусь. А хто па іх ходзіць? Людзі хочуць сядзець у цяньке, неяк побач, блізка да сценкі, часцей за ўсё побач з будынкамі ў кавярнях. Окей, нават калі паркі прапрацоўваюцца, гэта не проста нейкая вось, ведаеце, такое поле, што ли. Хочу стварыць на Вікіпедыі артыкул «Вайна супраць грамадскага транспарту». Боже, я калі да маёй міграцыі дзесьці за пару месяцаў ужо ў Мінску пачалі скарошваць грамадскі транспарт і сказалі, што у нас ужо у людзей ёсць машына, таму ўжо не трэба рабіць. Людзі у нас багата, і навошта ім грамадскі транспарт? То бок абсалютна няма разумення грамадскага транспарта як альтэрнатывы і канкуренту аўтамабілю. І я пра гэта зрабіў нават ролік, яшчэ памятаю, але на што мы зараз можам вплываць? Мы можам зараз вплываць толькі на Расію сваімі дапамогай збройным сілам Украіны, узброеным і добраахвотнікам і гэтак далей. Гэта адзінае, што можа реально раскачаць абстаноўку. На мою думку, гэта абсалютны, прабачце за мацюкі, распіздос дзе-небудзь у Маскве,
Няхай они там страляюць адзін аднаму там парламент ці нейкія іншыя сігарэты. Ось. У гэты момант ім будзе абсалютна не да нас. Ні да Лукашэнкі, ні да Беларусі, ні да Ўкраіны, ні да нашых рэформаў, ні да таго, на якой мы мове размаўляем і каго там ушчымляем і ўсё іншае. І пажадана, каб там было так некалькі год. Таму тады ў нас будзе нейкі шанец. Прабачце, што я так перепрыгнуў на палітыку, але, даўно я ж са сваімі падпісантамі не размаўляў. Так. Ну, я пра 30-70 гады. Пра 30-70 гады? Цікава. Вайна супраць... ты, власне, пра увогуле сусветавую тэндэнцыю. Так, была такая светавая тэндэнцыя. І самае цікавае, што Савок не праз тое, што ён такі супер добры і файны, а праз тое, што ввогуле яны не ўмелі в асабісты транспарт, яны не ўмелі в персаналізацыю чалавека, і фактычна проста аўтамабіляў не было. Не таму, што яны маглі так гарадабудаўніча файна все арганізаваць, што хто хоча ездзіць на аўтамабілях, напрыклад, проста нейкія раёны горада абмежаваны і зроблены больш камфортныя ўмовы не для аўтамабіляў. Проста таму, што людзі не маглі купіць аўтамабілі. Ім прыхадзілася развіваць грамадскі транспарт. І ён быў развіты. Але як толькі Савецкі Саюз свіснуў, здох, Максім, прабачце, Максім, в сэнсе, вы зразумелі, што я думаю пра Савецкі Саюз. Ось. І, власна, яны чамусь такія все ганарыстыя, не такія, як на Захадзе, вырашылі все самыя горшыя памылкі Заходняй Европы і Амерыкі паўтарыць. Прытым, што Амерыка і Еўропа ўжо пачасала, Амерыка не ведаю, Еўропа дакладна пачасала галаву і падумала, не, грамадскі транспарт – гэта фішка. Ось. Чамусь яны настолькі вялікія, ось гэта все, асабліва в аўтакратычных краінах. Ну і, власна, праблема Кіева ў тым ліку, я думаю, што багата забудоўшчыкаў, людзей, які прымаюць рашэнні, яны з рускім светам у галаве. Это моя думка. Яны чамусьці пачалі капіяваць Захад, але Захад былога. Ось, цікавае. Карга-культ, што хацеце. Нармальнае закінчэнне ў Заходняй Европы на галомовым свеце. Добра, колькі зараз часу. Буду я збірацца. Дзякую всім за стрым. Глядзела 38 чалавек агулам, і так адначасова не так багата. Але трэба раскачваць канал. Ведаеце, прабачце, конечно, што так адбываецца. Я пачаў канал у 2020 году, ён так буйна развіваўся, потым міграцыя, я яго закінуў, потым я яго зноў пачаў, але калі я пайшоў у добраахвотнікі, таксама не было часу. І зараз у мяне гэты час і ресурсы з'явіліся, і мой канал заўсёды мае такія паўзы на год-паўтары. Спадзяюся, што іх больш не будзе, і я буду стала ў гэта ўсё ўкладацца. Дзякую, што вы заставаліся на ім, не зайшлі нікуды, не адпісаліся, не забылі, і зараз мне є каму распавядаць і, уласна, прасоўваць беларускую мову, прасоўваць нашу культуру і прасоўваць ідзеі правільнага і здаровых, адэкватных гарадоў у масы. Адзінае, што я магу дзеля таго, каб моя мова не памёрла, не ўмерла, так, я магу, власна, рабіць контент пра тое, чым я захапляюся ўсё сваё жыццё. Таму дзякую, што вы не сышлі. Ось, будзе часцей, будуць ролікі цікавыя, наступныя некалькі вас чакаюць, таму што я зараз узяў отпуск і буду багата часу ў гэтым отпуске і сама траціць на ролікі. Я купіў мікрафон, які зараз не працуе. У гэтым стрыме, в відосах вы яго маглі пабачыць. Я купіў ноутбук для монтажа, карацей, багата чаго купіў. І спадзяюся, што кожны раз вы будзеце бачыць больш якасную карцінку і гук, больш якасны створаны тэкст, а не тое, што ў меня было 22-м, просто на домафон здымаў. Але людзі чамусь глядзелі. Дзякую вам вялікі. Так. Злучаны Штаты Амерыкі таксама, але там ось цягнікамі яшчэ ачмурэць, якая праблема. У меня калісьці на пачатку яшчэ моей дзейнасці на Ютубе быў стрым пра
Злучені Штати Америки і про те, який там треш. Ось. Я думаю, что, по-перше, там, вы ведаеце, была трамвайная змова, а по-другое, что так, порезали абсолютно несправедливо одну из лепшых чыгуначных сеток у свеце. Ну, порезали и порезали. Им же экономики и горш, как бы. Порезали, и цяпер іх грузы даражэй дастаўляць, как бы. Што можам зрабіць? Ну, магчыма, хтось на все зарабляе, магчыма, хтось яшчэ. Гэта іх праблемы, іх краіна і іх бок земной кулі. Ось, ці як по-беларуску будзе. Таму галоны там і все іншае, адвакаты. Карацей, да, праблема з Амерыкай, але галоўнае нам, еўрапейцам, не згубіць тое, што мы маем. І ў краіне падчас яе велічэзных пераўтварэнняў, падчас аднаўлення не просто аднавіць гарады Украіны по памылкам савецкім, не набудаваўшы там 20-павярховых пазнякі сіці дзе-небудзь на месцы зруйнованых гарадоў, і Беларусі падчас рэформ ці падчас таксама пасляваеннага аднаўлення, таму што магчыма вельмі, што вайна там будзе, не нарабіць тых памылак. Гэта галоўнае. Наш лёс галоўны. Амерыка хай жыве як хоча. Ну, уласна, это моя думка. Таму гарнага вечара, бывай, навзаем, жыве Беларусь, слава Украіне. Няхай мы все будзем неабыякавымі да жыцця і да таго, чым захапляемся. Вельмі было прыемна з вамі паразмаўляць. Да сустрэчы.